Праект «12 артефактаў» ужо знаёміў наведвальнікаў музея з букавым грэбнем 13 стагоддзя, фігуры шахматнага касцянога караля, пастановай аб ануляванні брэст-літоўскага міру і генеральскім мундзірам 1829 года з гардэроба самого Мікалая I. І вось цяпер 5-ы артефакт. Чарговым артефактам стала музычная скарбонка. Выраблена яна была ў Германію ў сярэдзіне 19 стагоддзя і належала палескаму ваяводзе Вацлаву Костак-Бернацкаму. Далеким февральским холодным днем, по-видимому, 1958 года в здании нашего Краеведческого музея располагался тогда наш музей в здании Фарного католического костела на площади Ленина. Пришел посетитель и сказал, что он может предложить нашему музею приобрести у него одну необычную вещь. Эта вещь попала к нему от то ли дворецкого, как он говорил, то ли слуги полесского воеводы Костака-Бернацкого. Такім чынам скарбонка трапіла ў краязнаўчы музей і ў 60-80 упрыгожвала яго гістарычную экспазіцыю. Тады цяперашні артефакт граў 10 цудоўных мелодый. На жаль, сёння музычная скарбонка не працуе як раней, але магчыма, у недалёкім будучым яе змогуць адрамантаваць. Ганна Буйкевіч, Роман Філюсіч, тэлерадыёкампанія «Брэст».